Давай. Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук і у нас чарговы, правда, троху ў нетрадыцыйны час. Слово такое выбраў, нетрадыцыйны час. Ну, таму што праграма адпаведная, праграма наша гендер-гэп, і мы вітаем у студыі нашу гендерную даследчыцу Ірыну Сідорскую. Добрый дзень, спадарыня Ірына. Добрый день, спадар Зміцер. У нас шмат таких актуальных тэмаў назбіралася, але такія самыя, як я паглядзеў, такія алімпійскія тэмы, две самыя галоўныя. Первая, традыцыйная алімпіяда, спартовая, і другая, гэта было просто алімпіяда нейкага трэшу, які выдаваў Лукашенко ў інтэрв'ю чарговаму расійскаму прапагандысту. Давайте пачнем з нармальнай, звычайнай алімпіяды, хоць там таксама было шмат незвычайнага. Вы звярнулі ўвагу на сітуацыю вакол алжырскай боксёркі, спартоўкі. Што не так? Я разумею, я ведаю, я сачыў там за дэбатамі, там за рознымі там ледзь там не дуэлямі ў сацыяльных сетках з гэтай нагоды, але на што вы звярнулі ўвагу? Так, давайте пачнем менавіта з гэтага. Мне здаецца, якраз з алжырскай боксёркай усё ў парадку, а вось усё, што звязана вакол яе, як гэта успрынялі нейкія людзі і як гэта падавала пуцінская прапаганда, гэта такі яскравы прыклад, што вось я ўпэўнена, гэта ўвойдзе ва ўсе падручнікі, і я яшчэ раз бачу, як неабходна і як карысна наша з вами перадача, бо мы про гэта гаварым, а гэта мы бачым трыгерыць людзей. Давайте так, на самой справе вось гэтая алжырская боксёрка Имам Хилиф, яна стала чэмпіёнкай, але калі яна дайшла до 1/8 фіналу, на яе, значыць, абрынуўся шквал крытыкі, што як быццам яна там падманула алімпійскі камітэт, як быццам яна падрабіла свае гендерныя пробы, і на самой справе яна не жанчына, можа біялагічны мужчына, можа трансгендер, і вось, значыць, з гэтымі яе фізічнымі перавагамі яна так, значыць, б'е сапраўдных жанчын, і гэта пагроза усяму жаночаму спорту. І таксама вось вельмі цікава, што вось ужо тут глядзіце, колькі тут пастак. Па-першае, на самой справе, чаму як бы гэта ўсё ў працэсе, а не перад пачаткам алімпіяды. Чаму яна прымала удзел у як бы спаборніцтвах, усё было нармальна, а вось калі яна, значыць, мне здаецца, 1/8 альбо там 1/4 фіналу чэмпіяната свету, вось, які быў напярэдадні алімпіяды, яна перамагла расійскую боксёрку, вось тады, значыць, гэта асацыяцыя, міжнародная асацыяцыя боксу, яна як бы і сказала, што яе трэба дыскваліфікаваць, яна як быццам, значыць, вось падманула гэтыя пробы і гэтак далей. Гэта вось уже першае. Другое, глядзіце таксама, вось як цікава. Яна ж, Имам Хилиф, яна ж не звалілася там з месяца, альбо там з Марса, альбо з іншай планеты. Яна прымала удзел раней. Так, яна не была яшчэ чэмпіёнкай, яна там вось у 1/4 фінала, там калісьці яна срэбра взяла на чэмпіянаце свету, але яна, ішла, і як бы таксама ўсё было ў парадку. А вось калі яна ўжо прэтэндуе на гэты залаты медаль, як быццам штосьці тут не так. І вось тут гэта, здаецца, показала вельмі шмат праблемаў, якія ёсць і не толькі ў беларускім грамадстве, а наогул, мне здаецца, у чалавецтва, і у еўрапейцаў, і у расіян, і як бы у іншых людзей. Шмат якія праблемы, вось, па-першае, на самой справе мы вельмі мала ведаем пра біялогію. Вось мы лічым, што калі ў чалавека ёсць, значыць, вось гэта храмасома Y, тады гэта 100% будзе мужчына. А калі гэта XX, то гэта 100% жанчына.
і ў большасці выпадкаў так, але ёсць шмат людзей, у якіх XXY альбо XYY, ёсць шмат мутацый, ёсць шмат там розных, ну вось гэтых ансамбляў мутацый, і гэтага мы нічога не ведаем, гэта, здаецца, мы ў біялогіі не вывучалі. Ну і тады глядзім, што вось як быццам ёсць толькі 100% мужчыны, ёсць 100% жанчыны, а як бы ўсё, што усе тыя людзі, у якіх мы бачым праявы і мужчынскага, і жаночага, гэта людзі, ну, якіх там трэба баяцца, якія там вось не такія, як іншыя, гэтак далей. Але гэта на самой справе не так, і у кожнага і кожнай з нас ёсць як мужчынскія, так і жаночыя, і гармоны, і храмасомы, і гэтак далей. Просто мы пра гэта, мы мала пра сябе ведаем. І калі мы бачым жанчыну, якая вось нам здаецца, што яна такая не вельмі фемінная, то мы думаем, што гэта вось можа нейкі трансгендер, і тады гэта несправядлівыя спаборніцтвы і гэтак далей. Але на самой справе вось гэтая баксёрка алжырская Імам Хіліф, яна, ну, можна сказаць, звычайная жанчына, яна біялагічная жанчына, яна нарадзілася жанчынай, яна заўсёды выхоўвалася как дзяўчына, как жанчына, але так, у яе ёсць нейкія мутацыі гэтых генаў, ну, якія у тым ліку даюць ёй пэўныя перавагі ў спорце, але ўсе спартоўцы карыстаюцца пэўнымі перавагамі, якія ў іх ёсць. Вось я таксама стала гэта ўсё чытаць і успомніла вось самага тытулаванага спартсмена Майкла Фелпса, который, ну, вось, які на дыстанцыях па плаванню. Ён 23 разы перамагаў на Алімпіядзе. Вось гэта, ну, такі чалавек-легенда. У яго таксама свае мутацыі, у яго вось гэты размах рук вельмі не такі, як ва ўсіх звычайных людзей. У яго своеасаблівая пабудова ног, лодыжак, ну, ён гэтым карыстаўся, і у тым ліку таму ён дабіваўся сваіх пераваг, але ніхто як бы не крычаў, што давайте вось значит, Фелпс не быў, бо у яго ёсць перавагі над звычайнымі мужчынамі. Таму тут вось гэты выпадак паказаў, што мы такія, ну, вось мала пра сябе знаем, што ведаем мы мала, мы баімся усяго таго, пра што мы мала ведаем, і так нас вельмі лёгка пад гэтую расійскую прапаганду падвесці. А яшчэ раз, гэта ж усё рабілі менавіта расіяне, значыць, вось прыхільнікі якраз Пуціна, прыхільнікі вайны ва ўкраіне, і гэта яны рабілі для чаго? І каб паказаць, які дрэнны захад. Яны хацелі паказаць, што вось мы, значыць, Расія са сваімі традыцыйнымі каштоўнасцямі, дзе ў нас ёсць гэтыя традыцыйныя мужчыны і жанчыны, і паглядзіце на гэты захад, дзе як бы незразумела, што робіцца, дзе ёсць там нейкія трансгендеры і гэтак далей. Так, піша наш глядач, а дзе Свярдлоў? Я вам адкрыю вялікі сакрэт. Весці праграму са спадарыняй Ірынай гэта вялікі гонар. І мы со Свярдловым, ну, не скажу, што дуэлі устраиваем кожны раз за тое, хто будзе весці з нас гэты эфір, але, ну, прынамсі на пальцах выкідаем. Мне пашчасціла больш. Вось. А да вас парада такая: не сядзіце гэтакімі вось пачакунамі, як вось у спадарыні Ірыны за спіной там вон сядзіць, а пішыце свае каментары і задавайце пытанні. Будзе і нам весялей і цікавей, і працуе
на прасоўванне по алгарытмах Ютуба шырэй нашу размову і наш эфир. Спадарня Ірына, я да вас як да медыаэксперта трошечку ў гэтым, але ў гэтым накірунку. А як беларуская прапаганда ў гэтым вот пытанні адзначылася? Так, дзяржаўныя беларускія СМІ, яны адразу занялі, значыць, бок расійскай прапаганды. Яны таксама сталі на абарону сапраўдных жанчын, біялагічных жанчын на Алімпіядзе і сталі гаварыць, вось, значыць, які гэты калектыўны захад, як там у іх, значыць, трансгендеры прасоўваюцца і ўсё робіцца не для нармальных людзей, а вось для таких нетрадыцыйных, і паглядзіце, ну вось, а вы, значыць, хаціце ў Европу. Яшчэ раз, гэта як быццам пра спорт, гэта як быццам не пра палітыку, але на самой справе гэта таксама пра палітыку, гэта пра каштоўнасці, і прапаганда гэта выкарыстоўвае як для таго, каб паказаць, які дрэнны захад. Вось, яна разумее, што калі гаварыць, што ну, на захадзе, там, напрыклад, людзі дрэнна жывуць, ну, там не могуць сябе чагосьці купіць, альбо там не могуць хадзіць на мітынгі, то гэта уздзейнічае не на ўсіх. Усё ж такі большасць людзей разумее, што гэта падман. А калі вось пужаць людзей тым, што вось як быццам там адні трансгендеры, адні, значыць, ЛГБТ і гэтак далей, і там, значыць, нічога не робіцца для вось звычайных людзей, для звычайных мужчын і жанчын, ну тады так людзі пачынаюць пужацца. Можа, гэта на самой справе так, вось, можа, як бы і не трэба ісці ў Еўропу, не трэба там жыць і гэтак далей. Ведаеце, не по тэме, але просто узгадалася. Я буквально просто напярэдадні нашай з вами размовы у вельмі таким сур'ёзным аналітычным тэлеграм-канале под назвай «Савецкая Беларусія» побачыў такі кавалачак з эфира, які вёў Азаронак, і гостем у яго быў Пуставы. Ну, два как бы знаных таких мужчынкі лукашэнкаўскай прапаганды. Я не ведаю, пра што там у іх была размова, але сэнс быў такі: там Пуставы сядзіць раскінуўшыся, ну а Азаронак матча, ведаеце, такі расказвае: і што это вот такое, вот нормальный брутальный мужик там, вот, ну вот сапраўдны мужик, вот ее по заднице чуть хлопнет, и начинаются визги, писки. И Пуставы таки сядзеў уже и таки. Но сэнс-то не ў гэтым. Я просто подумал, вот зараз слухаючы вас, ну вот этот вот матча Григорий и вот хлопнул бы вот по пэўных месцах такую вось дзяўчыну, якая добра з боксам сябруе. Наколькі ці нашмат бы матчаўства яго б хапіла? Я думаю, што ён бы гэта не зрабіў, што ён можа толькі пра гэта гаварыць. А на самой справе, ну, яго б інстынкт падказаў бы яму, што гэта не трэба рабіць. Но на самой справе вось гэты гішпанскі сорам, які мы, здаецца, ну, увесь час адчуваем вось ад таго, што робіць зараз рэжым, ну, гэта на самой справе гішпанскі сорам, гавораць яны, сорамна нам, і ты разумееш, наколькі гэта, ну, не сучасна, наколькі гэта не адпавядае, ну, тым трендам, якія ўжо як бы даўно ў грамадстве. І гэта паказвае, што вось я у чарговы раз бачу, што, ну, наша змаганне з рэжымам гэта не тое, што там правыя, левыя, альбо там нейкія палітычныя перакананні. Гэта змаганне з мінулым. Гэта рэжым, гэта даўно мінулае. Гэта кансервацыя таго, што засталося, ну, я не ведаю, там, можа, у сярэдзіне 20-го стагоддзя, можа, нават у пачатку 20-го стагоддзя. І вось яны нас цягнуць назад, яны не даюць нам развівацца, яны не даюць нам жыць вось у цяперашні час, і, здаецца, не заўсёды самі адчуваюць, насколькі яны састарэлыя. Але калі гэта робіць Лукашенко, ну, зразумела, калі чалавеку
70 год, і ён там, ну, здаецца, нічога не чытае, не працуе над сабой, не развіваецца. У яго адна задача вось спыніць час. А калі гэта гавораць, ну, адносна маладыя людзі, перад якімі як бы ўсё жыццё, і вось, ну, не ведаю, як яны плануюць жыць усё далейшае сваё жыццё, бо, ну, не толькі рэпутацыю яны сябе папорцілі, я не ведаю, ці змогуць яны нам, ну, дзесьці працаваць потым. Ладно, пакінем гэтых вось сапраўдных брутальных мужикоў з прапагандай, як лукашэнкаўскай, так і пуцінскай. Дарэчы, Лукашэнку мы у звязку з яго трэшам яшчэ закранем далей, але Джоан Роулінг, ну, жанчына, ну, на захадзе жыве, ну, маці Гаррі Поттера в канцы-то канцоў. І вот што вот, як же ж так атрымалася, што і там вот нешта не ўсё добра. А ведаеце, гэта на самой справе у нейкім сэнсе такая таямніца, нават гавораць феномен Джоан Роулінг, бо я з вами згодная, ад яе, ну, як бы мы ўсе не чакалі вось такой відавочнай трансфобіі. Яна з аднаго боку феміністка, яна вельмі за правы жанчын, але вось што налічыць менавіта трансперсон, ну, здаецца, у яе на самой справе вось ёсць нейкая фобія на гэтую тэму, бо яна як бы усюды іх бачыць. І вось мы не адзін раз з вами гаварылі, што мы глядзім на рэальнасць праз нашыя стэрэатыпы. І вось ёсць у Джоан Роулінг вось гэтыя стэрэатыпы наконт таго, што трансгендерныя, ну, перш за ўсё, трансгендерныя жанчыны. Гэта значыць асобы, якія нарадзіліся мужчынамі, но не ідэнтыфікуюць сябе як мужчын, а хочуць, каб іх ідэнтыфікавалі як жанчын. Так вось спадарыня Роулінг, яна на самой справе, ну, вельмі баіцца гэтых трансгендерных жанчын, яна бачыць у іх пагрозу для звычайных жанчын, і яна увесь час пра гэта гаворыць. Ну, а яна ж, зразумела, лідарка меркавання, у яе, здаецца, у сеці X больш за 14 мільёнаў подписчикаў, і, канешне, калі яна штосьці гаворыць, ну, гэта мае розгалас, гэта мае значэнне, і таму, ну, даволі шмат людзей яе за это крытыкуюць, і нават жа былі спробы адмяніць Джоан Роулінг. І я вось таксама, вось вы прыгадалі, што яна маці Гаррі Поттера, і гэта вось яшчэ больш цікава. Гаррі Поттер, гэта ж, ну, хлопчык, які быў не такі, як усе. Вось калі до 10 гадоў вось ён рос са сваімі цёткай і дзядзькам на гэтай Цісавай вуліцы, і ён ужо разумеў, што ён не такі, як усе. Вось ён там умеў размаўляць са змеямі, альбо там нейкія там рабіў паранармальныя выявы. Цётка і дзядзька яго не тое, што не любілі, яны яго баяліся. І нават потым, калі Гаррі Поттер папаў у Хогвартс, ён жа таксама адчуваў сябе не такім, як усе. Вось ён размаўляў са змеямі, а для гэтага факультэта, на якім ён вучыўся, гэта было як бы дрэнна. Потым, ну, усе як бы былі іншымі, а вось ён іншы. І гэта ж пра трансперсон гісторыя. І вось, здаецца, пісьменніца, якая такая, у якой такі гуманістычны пасыл для людзей, якія іншыя, вось у сваіх кніжках, а ў рэальным жыцці, ну, у яе, аказваецца, тыя ж самыя стэрэатыпы. Таму вось я і думаю, вось менавіта таму нас так трыгерыць, калі мы бачым, што менавіта Джоан Роулінг, ну, вось штосьці гаворыць, бо гэта прыходзіць,
такое у супрадзенне з тым, што я напішу ў сваіх кніжках. Давайте до іншых тэмаў. Не адпускае 20-й год Лукашенко пры любой магчымасці узгадывае гэтыя падзеі. Ну і зараз вось інтэрв'ю расійскаму прапагандісту стала падставай прыгадаць, як гераічна не толькі ён з аўтаматам без ражка кінуўся бараніць канстытуцыйны лад, але і ось малагадовы сын яго пазашлюбны Коля таксама вось нібыта накінуў вось гэты нейкія там прылады для барацьбы, узяў там зброю. Мать Колі взвыла адразу перад вачыма устаюць. Я так разумею, што ён выхаваны на бальшавіцкіх нейкіх агітках, на фільмах про рэвалюцыю, вось гэтых там фільмах якіх-небудзь там 30-х, 40-х, 50-х гадоў. Ён как бы уяўлялася, што это вельмі гераічна-патрыятычнае такое, нешта карцінка ўсплывае, як бальшавік камуніст збіраецца на фронт, бярэ вінтоўку, жанчына кідаецца яму на грудзі са слязьмі, ён так адстраняет ее, так і так, і так, знаете, і адразу там песня гучыць з народнага альбома: «Облилась слезой, с тем ушла домой, так прошли молодые года». Так, і вот такое вот уражанне. Ну і как бы здавалася, прыгожую картинку малюе. Што ў ёй не так? У ёй не так з нашага пункту гледжання ўсё. Гэта сплошная такая тотальная маніпуляцыя. Ён так на самой справе бачыць, але гэта паказвае, які ён абмежаваны чалавек. Вось на самой справе, які ў яго каштоўнасці, у якім старым свеце ён жыве, якімі старымі катэгорыямі ён мысліць. Давайте пачнем з таго, што яго сыну тады не было яшчэ 18 гадоў, і наогул ёсць як бы структуры, якія бараняць правы дзяцей, і між іншым яго можна гаварыць пра тое, што ён даў у рукі свайму непаўнагадоваму сыну зброю, і гэта ўжо, як мінімум, гэта ўжо злачынства. Гэта тое, што не павінен бацька рабіць. Зразумела, ён выхоўвае яго ў такой культуры, дзе, на самой справе думаю, што гэтаму Колю вельмі складана, бо ён усё ж такі значна больш сучасны чалавек. І вось калі там твой бацька, а ён зусім не сучасны, і ты кожны раз вось гэта разумееш, я думаю, што яшчэ раз вось Колю можна пашкадаваць у гэтым выпадку. Калі Лукашенко размаўляе пра маць Колі, так мы ж неаднойчы гаварылі, што ў яго няма павагі да гэтай жанчыны, у яго няма ўдзячнасці да яе, но ён жа нічога не зрабіў, каб яна адчувала сябе спакойна ў грамадстве, у дзяржаве, каб яна была абароненай, каб былі там абаронены яе правы і гэтак далей. Вось уявіце, што я думаю, што кожны дзень хтосьці ў Беларусі яе абгаворвае, вось як бы абмяркоўваюць і гэтак далей. І гэта паказчык, што яна недарагая для Лукашэнкі, і вось не тое, што ён там яе не кахае, гэта яго як бы прыватная справа, а тое, што ён яе не паважае нават як маці свайго сына, як бы вось жанчыну, якая мела такое значэнне ў яго жыцці, гэтак далей. І гэта таксама прадстаўленне Лукашэнкі да жанчын. Для яго жанчына гэта не паўнавартасны суб'ект, не чалавек, які мае сваю волю, свае жаданні, свае там памкненні, каштоўнасці і гэтак далей. Гэта вось нейкая такая сяброўка чалавека, сяброўка мужчыны, якая можа быць карысная на пэўным этапе, а потым яна сыходзіць. Тут можна сказаць і пра Петкевіч, і пра Качанаву, і пра Эйсмонт, і пра ту ж Ермошыну. Для яго жанчыны гэта інструмент, якім ён карыстаецца, скарыстоўвае,
а потым як бы бярэ іншы інструмент. Ну так, прычым некалькі разоў за ўвесь час узгадаўшы вот такімі словамі маці Колі, ён ні разу не назваў імя. Ну вот нешта там такое, которое вот маці Колі. Вот інструмент. Так, але калі далей пайсці, яшчэ была жаночая тэма, і прычым я думаю, что тут масава вельмі такое, лепей вы скажаце, зварот да ўкраінскіх жанчынаў яго. Вот пра што гэта сведчыць? Ну, я ўсё ж таки паўтараць не буду, бо я такіх словаў нават у паўсядзённым жыцці не выкарыстоўваю, тым больш не буду як бы публічна выкарыстоўваць, але я думаю, што ўсе ведаюць. Ну, глядзіце, ён спачатку ён абясцэньвае. Вось гэты яго рэфрэн, што вы ўсе там нікому не нужныя. Мне здаецца, што амаль кожны дзень мы гэта ад яго чуем. Ну, я маю на ўвазе, мы збегшыя, там нікому не будзем патрэбны ў іншых краінах, таму для нас гэта ўжо такі месседж знаёмы. Ну, у гэтым інтэрв'ю ён, канешне, здаецца, ну, перапрыгнуў самога сябе. Ён як бы майстар такіх палітычных стендапаў, але ў гэты раз, ну, як бы зусім ужо. І ён шмат каму сказаў вельмі такія абразлівыя, непрыемныя словы. Я маю на ўвазе вельмі шмат каму з дзяржаў, з народаў. Ён там сказаў, што і армяне нікому не патрэбны, і украінцы нікому не патрэбны. І вось гэта таксама, я думаю, ён гаварыў досыць шчыра. Ён на самой справе, вось у яго каштоўнасным свеце кожны сам за сябе. Як бы кожны уладар, кожны дыктатар уладар у сваёй краіне. А па-за межамі гэтай краіны, там гары яно гарам, што ёсць. Ён як бы, ну, вось разважае у звыклых для яго катэгорыях. Але вось калі ён перашоў да украінскіх жанчын, ну, гэта, канешне, ну, я не ведаю, гэта вось тая адказнасць, ну, якую мы, як беларускі народ, таксама будзем несці перад украінскім, бо, ну, як бы гэта ж гаварыцца як быццам ад нашага імя, гэта гаварыцца прэзідэнтам краіны, ну, хаця мы разумеем, які ён для нас прэзідэнт. Слухайте, вот я тут з вами не пагажуся, выбачайце, спадарыня Ірына, што перабіваю, але я некалькі разоў украінскім палітыкам задаваў пытанне, ну, калі той Лукашенко у чарговы раз расказваў, як там праз украінскую мяжу цягаюць зброю, там ці рыхтуюцца баевікі дзе-небудзь там Чэрнігаўскай вобласці, якім трэба задача там у Беларусь прайсці і шатаць рэжым і гэтак далей. Я пытаўся, чаму вы не рэагуеце? Кажуць, а што мы будзем рэагаваць на чарговае трызненне вось гэтага вось? Дык чакайце, калі тое трызненне, то чаму гэта не трызненне і мы павінны за яго адказваць? А гэта гледзячы, з кім вы размаўлялі. Я ўсё ж таки думаю, што вы размаўлялі, ну, з пэўнай элітай украінскага народа, з інтэлектуаламі, з экспертамі, з палітыкамі, якія разумеюць. Але ўсё ж таки я думаю, што гэтыя словы, ну, ведае і частка украінскага грамадства, вось менавіта шырокага украінскага грамадства, і, канешне, гэта іх вельмі зневажае, бо гэта, ну, не толькі зневажае, гэта ж вельмі цынічныя словы. Значыць, з аднаго погляду ён бярэ вось гэты каланіяльны стэрэатып пра тое, што як быццам украінскія жанчыны схільныя да аказання секс-паслугаў. Ён бярэ гэты стэрэатып, ён яго выкарыстоўвае як ісціну ў апошняй інстанцыі. Гэта першае, а па-другое, ну, гэта ж ён робіць цынічна, бо як бы, ну, зараз украінскія грамадзянкі частка былі вымушаны пакінуць краіну, што гэта, ну, усё ж таки гаворыцца нават не ў мірны час,
там калі больш такі свабодны выбар людзей, а тое, што жанчыны былі вымушаны пакінуць сваю краіну, пакінуць з дзецьмі, пакінуць там са старымі роднымі, можа без мовы, без працы і гэтак далей. І, канешне, ім было вельмі складана. Гэта зразумела. І вось чалавек, як быццам гэта ведаючы, ён гаворыць такія словы, яшчэ раз, гэта было б дрэнна, калі б звычайны чалавек у нейкай размове гэта сказаў бы. А гэта ўсё ж такі кіраўнік краіны гаворыць у інтэрв'ю, якое ідзе не ў прамым эфіры. Это не тое, што вось сказаў і не паспелі выразаць. Гэта ж праз нейкі час гэта інтэрв'ю з'явілася, і ніхто ж з яго нічога не выразаў. Таму, на жаль, гэта пачуюць і тыя людзі, для якіх гэта вельмі абразліва. І гэта яшчэ раз, гэта вось тое гішпанскі сорам. А для Лукашэнкі гэта нармальна тое, што ён гаворыць. Ён шчыра так думае. Ён думае, што жанчыны, яны не самастойныя асобы, яны самі нічога не могуць. Яны там могуць працаваць толькі на нейкай простой працы, калі ўсё ў парадку і калі дзяржава пра іх клапаціцца. А самі па сабе яны там не выжывуць, і вось, значыць, яны выберуць такі шлях. Но калі ён гэта гаворыць, гэта больш пра яго, чым зразумела пра украінскіх жанчын. Гэта больш пра тое, як ён мысліць, якія ў яго каштоўнасці. І гэта, канешне, паказвае, што ў яго і ў беларускага грамадства зусім розныя каштоўнасці. Ведаеце, калі адказаць на ім жа заданае пытанне, я прачынаюся раніцай, і я не прэзідэнт, і што я буду рабіць? На панель пойдзеш, што рабіць? Рабіць же ж больш нічога не умееш. Дарэчы, пра гэтага мараліста варта тым, каму цікава, можна паслухаць, паглядзець відэо і аповеды Сашы Варламова. Шмат цікавага можна даведацца пра маральныя ввогуле якасці рэжыма лукашэнкаўскага. А вось пра маральныя якасці, дакладней пра традыцыйныя каштоўнасці у выкананні опера ў выкананні мітрапаліта Веніаміна. Як вам гэта спадабалася? І што там не так? Мне гэта наогул вельмі спадабалася. Гэта як выкладчыцы, як усё ж такі чалавеку, якая ведае студэнтаў. І вось калі ён прапанаваў увесці, гэты дрэс-код да студэнтаў, гэта, канешне, выкліча вельмі шмат рэакцыі менавіта ў студэнтаў, бо гэтага ніколі не было, гэтага не было ў савецкія часы. І гэта гаварыць, зразумела, што у іх задача штосьці такое сказаць, што падтрымлівае рыторыку Лукашэнкі, а ці будзе гэта рабіцца, гэта ўжо не важна, але ўсё ж такі, дакладна сярод моладзі папулярнасці праваслаўнай царкве гэта не дасць, ані грош не дасць. Але акрамя таго, што ён гаварыў пра тое, што вось трэба ўвесці гэты дрэс-код для студэнтаў, але ён больш гаварыў менавіта пра дзяўчат. І вось там прыводзіў прыклады, што тыя гэтыя рваныя штаны, у якіх там ходзяць беларускі, што, нават калі гэтыя беларускія дзяўчаты самі па сабе добрыя, але вось гэтыя рваныя штаны, яны, перакрэсліваюць іх маральныя якасці. І тады хлопцы не будуць бачыць у гэтых дзяўчынах сваіх патэнцыйных жонак, бо не будуць бачыць сярод іх вось добрых гаспадынь, уважлівых, сціплых, цнатлівых, вось такіх верных спадарожніц свайму мужу. І вось калі ты бачыш напісанымі вось гэтыя якасці, які мітрапаліт хоча бачыць у сучасных маладых беларусках, зразумела, гэта уся наша сённяшняя размова, мне здаецца, сёння гэта пра мінулае і пра цяперашняе.
І вось рэжым гэта алицетварэнне мінулага. Гэта прычым мінулага не таго, якое было нядаўна, а таго мінулага, якога, мне здаецца, нават у 70-е, 80-е гады 20-го стагоддзя не было. Што гэта, нейкае на самой справе цемрашальства, гэта вось такія штучныя спробы загнаць грамадства назад. А чаму усе гэтыя спробы? Таму што як узаемадзейнічаць з сучасным грамадствам, яны не ведаюць, яны не разумеюць, яны не здольныя, бо яны вось не сучасныя людзі. І ўсё, што яны робяць, яны вось пытаюцца загнаць грамадства ў нейкае мінулае, і з пункту гледжання з 2024 года гэта абмяркоўваць, як быццам, я не ведаю, як быццам вось ёсць даследчыкі, якія там сярэднявечча вывучаюць. Вось прыкладна штосьці такое, але вось гаварыць гэта на поўным сур'ёзе яшчэ раз у 2024 годзе ў Беларусі, гэта нейкая, гэта як са здаровым сэнсам змагацца. І гэта дакладна не дасць выйгрышу, па меншай меры у вачах моладзі. Ну і давайте на завяршэнне нашай праграмы звернемся да прыемнай тэмы, у гендерным сэнсе прыемнай тэмы, да выбараў у ЗША. І наколькі я разумею, упершыню у гісторыі амерыканскіх прэзідэнцкай гісторыі мае рэальныя шансы стаць прэзідэнтам гэтай краіны жанчына Камала Харрыс. Ось вы звярнулі на гэтую увагу, а я, рыхтуючыся да праграмы, звярнуў увагу яшчэ на один момант, што яшчэ упершыню ў гісторыі ЗША можа здарыцца. Як вы ведаеце, рэальныя, то есть вот такія прэтэндэнты ў прэзідэнты, яны фармуюць сваю каманду і называюць патэнцыйных кандыдатаў на значныя пасады. Хто ўзначаліць там Дзярждэп, хто ўзначаліць там Савет бяспекі і гэтак далей. Дык вось, на пасаду магчымага у выпадку перамогі Харрыс міністрам абароны ЗША абгаварваецца 3 кандыдатуры, але 2 найбольш верагодныя кандыдатуры гэта жанчыны. Ідзе размова пра Мішэль Флурнуа, якая была намесніцай міністра абароны ЗША ў часы прэзідэнта Абамы, і Крысцін Вормут, якая зараз займае пасаду міністаркі арміі ЗША. Так вось, гэта 2 найбольш верагодныя кандыдаткі на пасаду міністр абароны ЗША. То есть таксама можа быць упершыню. Пра што гэта сведчыць? Я думаю, гэта сведчыць пра тое, што Амерыка гатова зрабіць зараз такі выбар. Вось вы сказалі, што ўпершыню балатуюцца, я ўсё ж такі не згаджуся, бо для мяне... Не, я сказаў, што ўпершыню маюць рэальны шанец. Можа, Хіларі Клінтон для мяне таксама здавалася, што мае рэальны шанец, але вось тады амерыканскае грамадства не было да гэтага гатовае. А вось зараз амерыканскае грамадства гатовае. Ведь на самой справе амерыканскае грамадства, яно вось можа не дзіўна гэта гучыць, яно значна больш падобна на расійскае грамадства. Яно таксама вельмі палярызаванае. Там ёсць розныя уяўленні, розная грамадская думка. Там ёсць, зразумела, людзі вельмі такія прасунутыя, людзі вельмі інтэлектуальныя, але ёсць гэтая глубінная Амерыка, якая, чымсьці падобная да вось гэтай глубіннай Расіі. На самой справе Злучаныя Штаты адрозніваюцца ад еўрапейскіх краін і адрозніваюцца якраз вось больш менавіта у расійскі бок. І вось калі Амерыка сёння гатова прагаласаваць за жанчыну прэзідэнта, і Камала Харрыс на самой справе мае рэальны шанс, так гэта вельмі здорава, і для мяне гэта наогул добрыя навіны, бо, канешне, вось гэтыя
что пагроза того, что Трамп можа выйграць, яна для нас, для ўсіх, мне здаецца, такая, ну гэта то, чаго б мы не хацелі, бо гэта і ну, буду гаварыць за сябе, я б дакладна бы не хацела, і ў тым ліку, ведаючы пазіцыю Трампа па вайне Расіі супраць Украіны і гэтак далей, але нават калі нават не браць знешнепалітычную дзейнасць, а гаварыць пра той шлях, па якому пойдзе Амерыка пад кіраўніцтвам Харрыс альбо пад кіраўніцтвам Трампа, гэта два зусім розных шляхі. І вельмі добра, што як бы зараз ёсць усе рэальныя шансы для таго, каб Харрыс перамагла. І гэта вось паказвае, што Амерыка саспела да гэтага. І гэта таксама вось пра нейкае, мне здаецца, мудрасць жыцця. Як бы ніхто ж гэтага не мог загадзя прадугадаць. Ніхто як бы не думаў, што вось будуць як зараз прозвішча амерыканскага прэзідэнта у Байдена, да, што ён, значыць, прайграе з трэскам дэбаты, а што потым ён адмовіцца ад удзелу. І вось гэта таксама пра каштоўнасці. Вось гэты чалавек, для якога, ну вось, як бы Амерыка, яе цяперашняе і будучае, гэта не пусты гук, і Байден сумеў адмовіцца ад усіх сваіх як бы амбіцый і ад усіх сваіх заслуг на карысць сваёй краіне. І гэта таксама, я думаю, ну ніхто не мог як бы загадзя прадугадаць. А вось жыццё пашло так, і так вось гэтыя людзі, якія кандыдаты на міністэрскія пасты, і чалавек, якога Камала Харрыс выбрала на пост віцэ-прэзідэнта, гэта таксама вельмі як бы правільны выбар. І наогул, як яна з'яднала дэмакратычную партыю, і колькі вось грацруц гэтых ахвяраванняў пайшло, ну гэта вельмі такія, я думаю, станоўчыя прыкметы, і гэта прыкметы таго, што ну, Амерыка, яна вось неяк гэтую палярызацыю сваю, яна пытаецца пераадольваць, і вось зараз жа буквально як бы ноччу Камала Харрыс сказала, што яна будзе прэзідэнтам для ўсіх амерыканцаў, і што вось гэтая задача аб'яднаць нацыю перад ёй стаіць, і для яе гэта вельмі важна, і што яна будзе не толькі весці народ, але і чуць свой народ. Ну вось я думаю, што і для нас, для беларусаў, гэта таксама добры прыклад таго, што ну, вось гэтую палярызацыю трэба прыбіраць і трэба дагаворвацца, і гэта ну, тое, што як бы дазваляе глядзець у будучую з аптымізмам. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. На наступным тыдні спадарыня Ірына ўжо будзе ў звыклы дзень, у звыклы час, а на сёння мы развітваемся. Дзякуй вялікі нашай гендернай даследчыцы і медыэкспертцы Ірыне Сідорскай. Да сустрэчы. Зміцер Лукашук быў з вами. Подписывайтеся на наш YouTube канал, расшэрвайце, каб як мага больш людзей нас паслухала і паглядзела і атрымала чарговую порцыю добрай гендернай адукацыі. Так что подписывайтеся і до сустрэчы. Жыве Беларусь.